Сардэчна вітаю вас, паважаныя слухачы, і запрашаю праслухаць гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтай праграме мы знаёмся са зместам Бібліі, якая адкрывае нам духоўныя праўды пра Бога, Ісуса Хрыста, Духа Святога і пра нас, людзей. Мы абмяркоўваем біблійныя духоўныя ісціны і імкнемся даведацца, як прыстасоўваць Божыя духоўныя прынцыпы да свайго штодзённага жыцця. Спадзяюся, што ты праслухаеш гэты выпуск праграмы «Добрая вестка» і ў выніку таго знойдзеш для сябе нешта карыснае і практычнае для твайго далейшага ўзросту ў пазнанні Бога і Хрыста, гаворыць Юрка Рапецкі. Все мары некалі здзяйсняюцца, выходзяць у мора караблі, все путы, кайданы зрываюцца. Калі б мы толькі верлі, все путы, кайданы зрываются. Калі б мы толькі верлі. Побачиш, зерня прорасте, і усміхнецца сумны лёс, абы не знікнуць у лухце і не згубіць шлях на нябёс. Вясна ускрые вены рэк, ты вырвешься за межы сцен, а хто пасеяў, той і збярэ. Побачиш, зерня прорасте, чым менш трымаеш у сэрцы зла, тым больш прасторы для любві, яна кіруе да святла. Мы без кахання жабракі, яно кіруе да святла. Мы без кахання жабракі. Побачиш, зерня прорасте, і усміхнецца сумны лёс, абы не знікнуць у лухце і не згубіць шлях на нябёс. Вясна ускрые вены рэк, ты вырвешься за межы сцен, а хто пасеяў, той і збярэ. Побачиш, зерня прорасте, побачиш, зерня прорасте. У ранейшым выпуску праграмы мы пазнаёміліся са словамі апостола Паўла ў пасланні да рымлянаў, дзе ён прыпомніў ім і нам сёння, што кожны паслядоўнік Хрыста павінен аддаваць цела сваё на ахвярнае служэнне як Богу, а таксама іншым людзям. Гэта значыць, што ён карыстаецца тымі здольнасцямі і талентамі, якія даў яму Бог для дабра іншых людзей. І разам з тым вернік павінен ператварацца ў вобраз сціплага і сімпатычнага Божага чалавека, які праяўляе рысы характару, падобныя да самога ж Ісуса Хрыста. Так, мы аддаём свае целы на служэнне Богу і ягоным мэтам, што найчасцей азначае, мы ставімся да іх з пакорлівасцю і лагоднасцю, якімі практычнымі спосабамі мы гэта робім. Апостол адказвае, што мы гэта паказваем рознымі спосабамі. Перш за ўсё, мы, як браты і сёстры па веры ў збаўцу Ісуса Хрыста, павінны адно аднаго любіць. Па апостолавых словах, пяшчотна любеце адно аднаго братняю любоўю, пашанлівасцю адно аднаго запабягайце. Бог праявіў ініцыятыву ў любві да нас,
бо так і сказано ў Святым Пісанні. Апостол Ян больш за іншых пісаў пра Божую любоў. Напрыклад, у 4 раздзеле першага паслання Яна Багаслова мы сустракаем такія словы: «Мы спазналі любоў, якую мае да нас Бог, і паверылі ў яе. Бог ёсць любоў, і хто жыве ў любові, той жыве ў Богу, і Бог у ім. Любоў да той дасканаласці дасягае ў нас, што мы маем адвагу ў дзень судны, бо ўчыняем у свеце гэтым, як Ён. У любові няма страху, а дасканалая любоў праганяе страх, бо ў страху ёсць пакута. Хто баіцца, то недасканалы ў любові. Будзьма любіць яго, бо ён раней полюбіў нас. Хто кажа: «Я люблю Бога, а брата свайго ненавідзіць», той хлусіць, бо хто не любіць брата свайго, якога бачыць, як можа любіць Бога, якога не бачыць? І мы маем ад яго такі наказ, каб той, хто любіць Бога, любіў і брата свайго. Што мы любім дзяцей Божых, спазнаём з таго, калі любім Бога і трымаемся запаведзяў ягоных. А запаведзі ягоныя не цяжкія, бо кожны народжаны ад Бога перамагае свет. І гэта ёсць перамога, якая перамагла свет, вера нашая. Мы, якія своечасова ўверавалі і навярнуліся да Хрыста, спазналі і адчуваем Божую любоў, ведаючы, што па веры ў Ісуса мы атрымалі дараванне грахоў, дар Духа Святога і абяцанне шчаслівага вечнае жыцця пасля нашага адыходу з этой зямлі ў замагільнае існаванне. Бог быў першы, які праявіў нам сваю любоў да нас, людзей. І гэта паказаў тым, што паслаў Хрыста да нас, каб яму памерці дзеля нашага збаўлення. Мы пачулі дабравесце Хрыстова і адгукнуліся на ягоны заклік. І вось, спазнаўшы Гасподнюю любоў, мы павінны і нават жадаем адказаць узаемнаю любоўю да Бога, ды дзякаваць яму за ўсё, што ён зрабіў для нашага збаўлення. Мы выказваем сваю ўдзячнасць Богу ў малітвах, але таксама тым, што робім і добрыя рэчы сваім братом і сёстрам па веры. Калі чытаеш Новы Запавет, то стаецца ясным, што веруючыя ў Хрыста пакліканы збірацца ў суполках. Дзеля чаго? Дзеля таго, каб мы, вернікі, жылі і развіваліся ў хрысціянскай духоўнасці сярод іншых вернікаў. Ён хоча, каб мы сустракаліся адно з адным і даказвалі сваю любоў адно аднаму як словамі, гэтаксама і ўчынкамі. Пра гэта аўтар паслання да габрэяў піша наступнае: «Будзьма ўважлівыя адно да аднаго, захвочваючы ў любові і добрых учынках. Не будзем пакідаць сходу свайго, як гэта ў некаторых у звычаі, а будзем намаўляць адно аднаго, і тым болей, чым ясней бачыце набліжэнне дня таго». І калі будзем даказваць сваю любоў іншым веруючым у Хрыста, то павінны старацца рабіць, як раіць апостол Павал: «Апераджайце адно аднаго ў шанаванні». Інакш кажучы, перабягайце адно аднаго ў праяўленні пашаны адно аднаму. Будзьма прасіць у Духа Святога такога стаўлення да іншых братоў і сясцёр па веры. Далей апостол Павел прыгадвае пра патрэбу нам умацоўвацца ў рыплівасці і служэнні Господу. Чытаем: «У рыплівасці не слабнеце, духам успалымняйцеся, Господу служэце». Калі мы думаем пра тыя рэчы, якія нас глыбока цікавяць, і пра якія мы рупімся, то гэта стаецца бачным і ясным іншым людзям, з якімі мы служым. Чаму трэба дбаць пра справы, звязаныя з Богам і ягонай воляй для кожнага з нас? Таму што гэта пагаджаецца з Божай воляй для нас, і мы ўваходзім у ягоныя намеры для іншых вернікаў. І Бог выконвае свае намеры сярод усяго чалавецтва. І прыйдзе той дзень,
калі ён вернецца на зямлю і станецца тым сапраўдным апошнім уладаром і гаспадаром над усім чалавецтвам. Усё, што ён запланаваў, адбудзецца, таму мы, як ягоныя дзеці і паслядоўнікі, павінны гэта памятаць і накіроўваць усю сваю ўвагу на тое, каб займацца тымі рэчамі, якія цікавяць самога ж Господа. Усё, што мы сёння робім для яго і ягонай славы, будзе трываць на ўсю вечнасць. Таму мы, вернікі, павінны быць зацікаўленымі тымі рэчамі, якія цікавяць яго. Апостол суцяшае нас надзеяй, што мы прымаем удзел у жыццях іншых вернікаў, калі молімся адно за аднаго і дапамагаем тым, хто мае нейкую патрэбу. Трэба паказваць сябе гасціннымі прышэльцам, ён кажа. Бог падахвочвае нас радавацца з тымі, хто радуецца, і плакаць з тымі, хто плача. Вернік павінен імкнуцца да згоды з іншымі вернікамі, не праяўляць нейкага пышнага духу над іншымі, а заставацца сціплым і лагодным да ўсіх. Не трэба лічыць сябе за разумнейшым за іншых, а заставацца сціплым і лагодным, як перед Господам, так і перед іншымі вернікамі. Яшчэ адна важная рэч. Веруючыя ў Хрыста павінны паважаць нават тых людзей, якія ставяцца да іх адмоўна. Апостол раіць сваім чытачом: «Дабраславляйце ганіцеляў вашых, дабраславляйце, а не праклінайце. Не плаціце нікому злом за зло. Дбайце загадзя пра добрае перад усімі людзьмі. Калі можна, і колькі ад вас тое залежыць, будьце ў згодзе з усімі людзьмі. Не помсціцеся за сябе, любасныя мае, але дайце месца гневу Божаму, бо напісана: «Мне помста, я адплачу, кажа Господ». Дык вось, калі твой вораг халодны, накармі яго, калі асмяглы, напаі яго, бо робячы гэта, ты збярэш на галаву ягоную распаленае вуголле. Не будзь пераможны злом, а перамагай зло добром. Это сапраўды незвычайныя словы і наставлення. Хто ж людзей гатовы дабраславляць сваіх ганіцеляў? На самай справе, такое стаўленне верніка да такіх немагчыма з чалавечага пункту гледжання, што значыць, здольнасць на такую пашану даецца верніку толькі Духом Святым. Многія з нас памятаюць пра цяжкі лёс нашых братоў і сясцёр у былым Савецкім Саюзе, калі веруючых улады строга пераследавалі і каралі за веру. Многія з іх памерлі ў ссылцы, не вярнуўшыся да сваіх сем'яў. Сярод тых, хто вярнуўся да сваёй хаты, былі тыя, якія сведчылі, што нават калі яны пакутавалі ў рук тых жорсткіх карнікаў, вернікі адчувалі нейкую незразумелую сімпатыю па сваіх карніках. Так, ім трэба было прыціскаць вернікаў па камандах вышэйшых начальнікаў, якія маглі і іх пасадзіць за непаслушэнства. А што тычыцца вернікаў, то многія з іх пакідалі помсту ў руках Гасподніх. Ісус Христос так і сказаў: «Вы чулі, што сказана: любі блізкага твайго і ненавідзь ворага твайго. А я кажу вам: любіце ворагаў вашых, дабраславляйце кляцвітоў вашых, рабіце дабро ненавіснікам вашым і малейцеся за крыўдзіцеля вашых і за ганіцеляў вашых, каб сталіся вы сынамі Айца ваша, які ёсць у небёсах. Бо ён загадвае сонцу свайму ўзыходзіць над ліхімі і добрымі і пасылае дождж на праведных і неправедных. Бо калі вы будзеце любіць тых, хто любяць вас, якая вам узнагарода? Ці ж не тое самае робяць і мытнікі? І калі вы вітаеце братоў вашых толькі, што асаблівага робіце? Ці ж не тое самае робяць і язычнікі? Дык вось, будьце дасканалыя, як дасканалы Айцец ваш нябесны. І зноў,
Для нас, людзей, любіць тых, хто крыўдзіць і пераследуе нас, проста немагчыма. Прынамсі, з нашага пункту гледжання, пачуццё спачування ганіцелю мог бы ўкласці ў сэрца верніка сам Дух Святы. Такая незвыклая любоў ідзе толькі ад яго. Трэба памятаць, што з такою любов'ю Бог павярнуўся да нас, грэшных і непаслухмянных асоб. Он полюбіў нас сваёю великою любов'ю і адкрыў для нас шлях да прабачэння грахоў і атрымання новага жыцця ў Христе. Ніхто з нас не варты той Гасподняй прыхільнасці, ласкі і любві. Калі Господ Бог нас так полюбіў, то ці ж не тое самае павінны мы праяўляць Яму і іншым людзям? Мы, вернікі, можам суцяшацца надзеяй, што прыйдзе той дзень, калі Ісус Христос вернецца на зямлю дзеля таго, каб асудзіць усё чалавецтва. Тым, хто ўсё жыццё грашыў, не пакаяўся ў сваіх грахах і не навярнуўся да Христа для збаўлення, атрымае сваю расплату за непаслухмянасць Богу. А што тычыцца тых вернікаў, якія пакутавалі за веру ў Христа, прыйдзе той дзень, калі яны атрымаюць поўную ўзнагароду за тое, што пры цярпеннях пакідалі помста ў Гасподніх руках і самі заставаліся вернымі Богу да самага канца жыцця. Для такіх апостол Павел напісаў падбадзёрлівыя і суцяшальныя словы. Так што мы самі хвалімся вамі ў церквах Божых, цярплівасцю вашай і вераю ва ўсіх ганеннях і нягодах, якія вы пераносіце ў доказ таго, што будзе справядлівы суд Божий, каб вам быць вартамі Царства Божага, дзеля якога вы і пакутаеце. Бо праведна перед Богом тым, хто вас зневажае, плаціць смуткам, а вам, каго зневажаюць, радасцю разам з намі пры прышэсці Господа Ісуса з неба, з анёламі моцы ягонай, у полымным вагні таго, хто помсціцца тым, хто не спазнаў Бога і не упакорваецца звеставанню Господа наша Ісуса Христа. Яны прымуць кару, вечную пагібель ад імя Господа і ад славы і магутнасці ягонай, калі ён прыйдзе праславіцца ў святых сваіх і з'явіцца дзівосным у дзень той усім вернікам. Бо вы паверылі нашаму сведчанню. На тое і молімся заўсёды з вас, каб Бог наш зрабіў вас вартамі паклікання і ўчыніў усякую добрую ласку, добрасці і справу верою ў моцы. Няхай праславіцца імя Господа наша Ісуса Христа ў вас і вы ў ім, па мілаце Бога наша і Господа Ісуса Христа. Амен. Раніцою сейбіт сеяў, зерня ў поле ён кідаў, частка пала пры дарозе, яе воран пакляваў, бо хто мае, таму дадзена будзе і паболей, хто не мае, у таго адымецца тое, што мае. Частка зерня ўпала ў камень, вельмі хутка ўзрасло, але потым всё засохла, бо карэння не было. Бо хто мае, таму дадзена будзе і паболей, хто не мае, у таго і адымецца тое, што мае. Частка ўпала ў цярніну, не хапала месца ёй, потым вырасла цярніна,
заглушила все собой. Бо хто має, тому дадено буде і поболей. Хто не має, у того і одимиться той, що має. Частка зерня упала в ниву, и стокротный плен дала. Коли маєш уши, слухай слова Бога, дар життя. Бо хто має, тому дадено буде і поболей. Хто не має, у того і однимется той, що має, той, що має, той, що має. Шановний слухачу, щиро дякую за тое, што праслухаў гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка». Спадзяюся, што пачутае ў праграме было павучальна і падбадзёрыла цябе, ды тым болей паспрыяе твайму духоўнаму росту ў пазнанні Бога і ягонай волі для цябе. Магчыма, у цябе ўзнікла нейкае пытанне, або ты проста хацеў бы, або хацела б выказацца мне пра пачутае ў праграме. Калі так, то шчыра запрашаю напісаць мне электроннай поштай. Я з задавальненнем прачытаю. Можаш напісаць ніжэй па Ютубе і адправіць мне сваё пытанне або каментар, што своечасова атрымаю. Буду рады атрымаць тваю нататку і, калі трэба, з задавальненнем адкажу. Зычу табе Господніх найбагацейшых дабраславенняў, поўнага шчасця і здароўя, гаворыць Юрка Рапецкі.